вас люблю. Мы вас таксама! Я прынёс. Аж дрыжыць сяло ад крыку. Гэта дзеляць сенакос. Дык сабраўся і сход вялікі. Да і я уткну свой нос. Можа, і мне дадуць кусочак. Хай хоць будзе асака. Бо кароўка сена хоча, і хачу я малака. Падыходжу, чую, сварка, усё мацнеюць галасы. Гэта Ясь грызецца з Маркам, вось паскусваюць насы. Каб цябе ўзяла вяроўка, ну каму ж ты аддасі? Адзін конік ды кароўка, хіба сам упаясі? Дык табе мо толькі трэба, што ў цябе кароў штук пяць. Я за сена куплю хлеба, у цябе ж буду купляць. Будзеш, мусіць, пескулянтам. Спекулянт ды не кулак. Умяшаўся і Сцяпан там. Ён, бач, Марку быў сваяк. Вось забрала і Вінцэся, ён каменчыць кулакі. Так, як пеўні. Ну, Фацэся, падарвала з іх бакі. Кулакамі лезуць к носу. Што ні слова, дык і маць. Ужо не трэба й сенакосу, дай пярэбрыну зламаць. Стала ўсім тут не да смеху. У бойку лезе паў сяла. Ясь вось Марку, як заехаў, аж смятана пацякла. А Сцяпан тут зараз Ясю размахнуўся, ды бабах! Гэтаксама нос расквасіў, сам дастаўшы па зубах. Я са сходу, жвава ходу, не схацела й малака. Лепш ні мёду, ні смуроду, ні па носе кулака. Не так даўно у гаспадара жарэбчык быў і конь стары. Яны задраліся не раз. І вось з тае пары пайшлі між коней нелады. Аднойчы у плузе на раллі жывёлы спрэчку завялі. Гарачы порсткі малады, тут не на жарт напаў на сталага коня. Куды ты, падла, варт? Калі паўзеш, дык парахня. Вунь, высыпае сцежку ўслед. Да толькі ты паскудзіш свет. Глядзіць у землю, морда кісла, да ніжняя губа адвісла. На чорта ўжо і цябе і трымаць. Даўно пара да каналупа, бо сорам весці на кірмаш. Ад слоў такіх стары стаў слупам. Ах ты ж шчаня, так бэсціць сталага коня. Ты не глядзі, што я стары, што быццам сыплецца з мяне на капыты. Але ж да гэтай вось пары ні разу ў баране не стаў, як ты. Разумны ты, ды малайчына, да той пары, пакуль лайчына не пападзе табе пад хвост. Ну, а тады панёс. Ці з плугам будзеш ты, ці з возам. І дзе твой дзенецца ўвесь розум? Няхай, па-твойму, я слабы. А хто ж цябе вось прыдабыў? Хто настаўляў табе авёс і сена, на якім ты рос? Ты здольны толькі да яды, а ў працы гэтых маладых я так прыцісну, што ж сок. Пакуль дасток, дык за пясок. Вось так за словам слова, нарэшце, мала ім і звадкі. Ужо намервуюць азадкі, і выйшла б дзелу іх канёва, каб не араты ішоў за плугам. Но! Но! А то вось як зраблю падлік за слугам. Пачаў ён іх мірыць. Сябры па працы вы, а проста як звяры. Той ганарыцца, што стары, а той, што малады. Ды хіба ж для працоўных розніца гады? Паверце, што найбольшая заслуг цягнуць цяпер у згодзе гэты плуг.